дзень! Сёння я з вами Ірина Смірнова, загадчик аддзела рамёстваў традыцыйнай культуры, Дзяржаўнай установы культуры і Юрыйскі цэнтр культуры і вольнага часу. І я вам покажу, як робіцца з саломай кветка ружа. Вось такая кветачка. Для гэтага мы бяром жытнюю салому, яе чысцім, затым прасуем, і вось атрымоўваецца такая стужка, гэта другое каленца жытняй саломы. Тады з гэтай мокрай стужкі мы робім ружу. Розныя ёсць варыянты, але гэта такі мне больш падабаецца. Вось ложу на одну саломіну і пачынаю з гэтай стараны, бачыце, вось такія треугольники. 3 раза закрутила, затым подкручиваю гэтай стороной, левой. И вот так уже накручиваю одной и другой стороной. Солома уже недобро замочилась, и по кругу делаю такой круг. С одной стороны подкручиваю кончиками и с другой. Только как добре была мокрая она и добре проотсюженная, только лепи. Жытняе чаму леп, тому што каленцы даўжэйшыя і ружа атрымоўваецца пышнейшая. Вось такая ружа атрымалася, мы яе перавязваем нітачкай і затым можна яшчэ дабавіць такі пялёстак. І атрымаецца такая прыгожая ружа, нават вось брошка. Дзякую за ўвагу, да пабачэння.